Вітаю, шановне гаспадарства. У эфіры навіны дня для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. У Гомельскай і Брасцейскай вобласцях могуць з'явіцца блокпасты. Вайскоўцам дазволена правяраць аўты і дакументы. Пра гэта паведамілі ў тэлеграм-канале гомельскага аблвыканкаму. Меры прынятыя ў межах раптоўнага правярання гатовасці злучэнняў і воінскіх частак узброеных сілаў. Як гаворыцца ў паведамленні, вайскоўцы адпрацоўваюць пытанні ва ўзмацненні ўчасткаў дзяржаўнай мяжы на магчымых кірунках незаконнага пранікнення ўзброеных групаў баевікоў і перакрыцця каналаў дастаўкі зброі і боепрыпасаў. Раней у дзяржаўным памежным камітэце заявілі, што Украіна канцэнтруе на мяжы цяжкае ўзбраенне. Украінскія ўлады пацвердзілі, што нарошчваюць абарону на мяжы з Беларуссю, аднак абвінавачанні ў правакацыях зняпраўдзілі. Беларусь выкарыстае нестратэгічную ядравую зброю, нададзеную Расіяй, калі з'явіцца пагроза суверэнітэту і незалежнасці нашай краіне. Гэткую заяву зрабіў начальнік генеральнага штабу Павел Муравейка ў інтэрв'ю тэлеканалу ОНТ. Можаце не сумнявацца, мы гэта зробім, заявіў Муравейка. Ён таксама падкрэсліў, што абыходзіцца і ўжываць ядравую зброю Беларусі ўжо навучыліся. Падобныя заявы гучалі і раней пра тое, што беларускія вайскоўцы гатовыя выкарыстоўваць ядравую зброю і адпаведна падрыхтаваныя. Муравейка казаў у мінулым месяцы, а таксама увосень год таму. Нагадаю, летась у сакавіку Пуцін заявіў пра планы размясціць тактычную ядравую зброю на тэрыторыі Беларусі. Паводле Лукашэнкі ў нашай краіне цяпер некалькі дзесяткаў такіх боепрыпасаў. У горадні пачаўся разгляд завочнай крымінальнай справы ў дачыненні Вольгі Вялічкі. Былую кіраўніцу гарадзенскага дзіцячага хоспісу абвінавачваюць паводле 7 крымінальных артыкулаў. Працэс вядзе Дмітрый Бубенчык. Вользе інкрымінуюць сярод іншага распальванне варожасці, спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці і паклёп на Лукашэнку. Вольга Вялічка цяпер жыве ў Вільні. У 2020 годзе на прэзідэнцкіх выбарах яна была назіральніцай ад штабу Віктара Бабарыкі. Гарадзенскі дзіцячы хоспіс, якім кіравала Вялічка, улады зліквідавалі ў жніўні 2023-го. Завочна судзіць будуць і экс-працаўніц Тутбай. Крымінальную справу ў дачыненні Вольгі Лойкі, Алены Талкачовай і Кацярыны Ткачэнкі Менскі гарадскі суд пачне разглядаць 15 ліпеня. Весці працэс будзе Валянціна Зянькевіч. Абвінавачаныя па-за межамі Беларусі. Журналісткам закідаюць парушэнне 4 артыкулаў крымінальнага кодексу. Сярод іх распальванне варожасці, ухіленне ад выплаты падаткаў, заклікі да санкцыяў ды іншыя. Да сёння ў справе Тутбай пад вартаю застаюцца галоўная рэдактарка парталу Марына Золатава і генеральная дырэктарка Людміла Чэкіна. Летась увесну ім прысудзілі па 12 гадоў пазбаўлення волі. Усё больш фальшывых грошай выяўляюць у Беларусі. У першым квартале колькасць падробленых грашовых знакаў павялічылася амаль на 30% у параўнанні з аналагічным леташнім перыядам. Сярод выяўленых падробак пераважную бальшыню складае амерыканскі долар. У асноўным гэта 50-доларавыя банкноты, пераробленыя на больш высокі намінал. У значна меншай колькасці выяўляюцца фальшывыя расійскія і беларускія рублі, а таксама еўры. Што да расійскай валюты, падробленыя сустракаліся толькі купюры намінальнай вартасцю 5000 рублёў. Бальнічныя ў Беларусі пачалі разлічваць па-новаму. Сёння бухгалтарскія службы ўзаемадзеюць беспасярэдня з фондам сацыяльнай занятасці насельніцтва. А мінімальны памер дапамогі прывязалі да мінімальнага заробку, а не да бюджэту пражытковага мінімуму, як гэта было раней. Пры наяўнасці стажу працы больш за 10 гадоў беларусы будуць атрымліваць 100% страчанага заробку з першага дня хваробы. Раней у першыя 12 дзён кампенсавалі толькі 80%. Калі стаж меншы за 10 гадоў, то з першага дня хваробы аплоцяць 80%. Акрамя таго, дапамога пры часовай непрацаздольнасці будзе прызначацца паводле асноўнага месца працы, а не кожнага, як гэта было раней. Таямніца Мікалая Лукашэнкі. Малодшы сын дыктатара, які вучыцца ў Кітаі, хавае, хто ягоны бацька. Пра гэта ў эфіры тэлеканалу «Беларусь-1» апавёў сакратар партыйнага камітэту Пекінскага універсітэту Хау Пін. Калі б пра гэта дазналіся, ці магчыма было вучыцца ўвогуле, задаўся пытаннем Хау Пін. Прадстаўнік кітайскай ВНУ таксама паведаміў, што Мікалай найлепшы на курсе і зазначыў, усе студэнты з Беларусі вельмі старанныя. У Менскім свята-елісаветінскім манастыры аб'явілі чарговы збор сродкаў. Гэтым разам на аўтамабіль. Для ілюстрацыі на сайце установы выкарысталі фотаздымак УАЗа з літараю Z на борце.
Каб набыць машыну, спатрэбіцца амаль 7 тысяч долараў. Аўта будуць выкарыстоўваць для паездак кіраўніка групы «Дапамога Донбасу» Мікалая Гаўрылава на акупаваныя тэрыторыі Украіны. Раней Свята-Елісаветинскі манастыр неаднаразова быў заўважаны ў зборах сродкаў на падтрыманне расійскіх вайскоўцаў. Духоўнік манастыра протэірэй Андрэй Лемяшонак публічна падтрымлівае расійскае ўварванне ва Ўкраіну. Беларусаў у Польшчы становіцца ўсё больш. Толькі сёлета за першае паўгода колькасць нашых суайчыннікаў, легалізаваных у краіне-суседцы, вырасла на 10%. На канец траўня ў Польшчы з дзейным дазволам пражывалі больш як 131 тысяча грамадзянаў Беларусі. Такія звесткі падае польскае ўправа ў справе замежнікаў. У асноўным гэта моладзь векам ад 18 да 34 гадоў. Пераважная большасць беларусаў, амаль 60%, атрымлівае часовы дазвол на жыхарства, звязаны з працаю. З жніўня 2020-го колькасць легалізаваных у Польшчы беларусаў вырасла амаль у 5 разоў. У Францыі абвесцілі вынікі першага туру парламенцкіх выбараў. Перамогу атрымала ультраправае нацыянальнае аб'яднанне. Партыя Марин Ле Пен разам з саюзнікамі набрала больш за 33% галасоў. На другім месцы левая кааліцыя «Новы народны фронт» з вынікам 28%, а цэнтрысцкі блок прэзідэнта Макрона разам за рэспубліку набраў толькі 20%. Ультраправыя на парозе ўлады, заявіў прэм'ер-міністр Францыі Габрыель Аталь і дадаў, што кандыдаты-макраністы, якія занялі трэцяе месца, але прайшлі ў другі тур, маюць зняцца, каб заступіць дарогу нацыяналістам. Галасаванне прайшло пры высокай яўцы, яна склала амаль 67%. У некалькіх сотнях акруг у другі тур прайшлі па 3 кандыдаты, што пакуль не дае канчатковага раскладу сілаў у ніжняй палаце новага склікання. Другі тур адбудзецца ў гэтую нядзелю, 7 ліпеня. Угоршчына стала старшынёй Рады Еўрапейскага звязу. Дэвіз яе старшынства «Зробім Еўропу зноў вялікай». Паўнамоцтвы краіны працягнуцца да канца года, пасля чаго пяройдуць да Польшчы. Летась Еўрапарламент ставіў пад сумнеў прыдатнасць вугорскага ўраду да старшынёўства ў Радзе. Афіцыйны Будапешт часта блакуе, змякчае або затрымлівае ключавыя рашэнні блоку. А прэм'ер-міністр краіны Віктор Орбан рэгулярна ідзе насуперак бальшыні і іншых лідараў у такіх пытаннях, як вайна ва ўкраіне ды стасункі з Расіяй і Кітаем. Вайсковыя базы ЗША ў Еўропе пераведзеныя ў стан павышанай гатовасці праз пагрозу тэрарыстычнай атакі. Пра гэта паведамляе CNN. Паводле тэлеканалу, ўзровень абароны павысілі ў прыватнасці на амерыканскай вайсковай базе ў Штутгарце ў Нямецчыне, дзе месціцца штаб-кватэра камандавання войскаў ЗША ў Еўропе. Паводле аднаго з амерыканскіх чыноўнікаў, які цяпер беспасярэдне на вайсковай базе ў Еўропе, такога ўзроўню пагрозы не бачылі, цытата, прынамсі 10 гадоў. Якія звесткі, выведкі выклікалі ўзмацненне бяспекі, не паведамляюць. Аднак еўрапейскія ўлады таксама папярэдзілі пра патэнцыйную тэрарыстычную пагрозу на кантыненце падчас правядзення чэмпіянату Еўропы па футболе ў Нямецчыне і напярэдадні алімпійскіх гульняў у Парыжы. На Еўра-2024 вызначыліся яшчэ 2 чвэрцьфіналісты. А Англія ў матчы трыллеры са Славаччынаю перавяла гульню ў дадатковы час толькі на 95-й хвіліне матчу, а пазней давяршыла свой выхад у дадатковым тайме. У чвэрцьфінале брытанцаў чакае сустрэча з Швейцарыяй. У другім матчы дня іспанцы паставілі кропку ў адной з самых прыгожых гісторыяў гэтага еўра. Піренейцы, нягледзячы на тое, што прапусцілі першыя, выправіліся і разгромна перагулялі Грузію 4-1. Нягледзячы на паразу і буйны вынік, гульцы зборнай Грузіі сапраўды могуць сабой ганарыцца, ды аднесці Еўра-2024 сабе ў актыў. Адна з самых яркіх камандаў нямецкага першынства дабілася добрага выніку, як для дэбютанта. А вось іспанцы ўтвараюць у чвэрцьфінале пару са зборнай Нямецчыны. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Сустрэнемся заўтра.